Так, сапраўды, мы жылі ў гулагаўскім вагоне. У вагоне сталінскага таталітарызму. Але які вагон падагналі ўзамен? Нічым гітлераўскі гулаг лепшы за сталінскі. Чым ён ад яго адрозніваецца? Толькі тым, што эшелоны смерці гналі не на ўсход, у Сібір ці на поўнач, а на захад, у Асвенцым, у Трэбленку, у Дахау, у Майданах. Вось і ўся розніца. Валентин Ефимович, зараз людзі, в асноўным сталага ўзросту, калі ад дому ўрада падняўся сцяг, бел-чырвона-белы сцяг, пачалі, зрушаныя былі гэтым, казалі, што нацыяналісты ў гады вайны гэты сцяг узнялі як сімвал барацьбы супраць камунізма, там бальшавізма. На вашу думку, чаму гэта так? Я вам скажу одну простую рэч. Наогул наконт сімволікі. Ведаеце, калі мне кажуць, што над гэтым сцягам бел-чырвона-белым, які, дарэчы, прыйшоў да нас з глыбінь гісторыі беларускай, што пад гэтым сцягам маршыравалі беларускія паліцаі, я задаю пытанне, а пад якім сцягам маршыравалі тыя, хто забіваў нявінных людзей у курапатах? Якая ў іх эмблема была на фуражках? Чырвоная зорка з сярпом і молатам. Так што сімволіка тут нічога не вырашае, яна нічога не вызначае ўрэшце ў даны момант. У ёсць ордэн айчыннай вайны, і гэтага ордэна, я, так сказаць, для сябе ніколі не здыму, разумееце? Таму што ён авеяны пэўным гістарычным часам, і тая чырвань, якая на гэтым ордэне, это чырвань народа, народнай крыві. І будаваць, так сказаць, усё на аднаўленні сімволікі і абвінавачваць сённяшніх дэмакратаў, тых, хто стаіць за незалежную дэмакратычную Беларусь, што яны здраднікі, таму што яны ўзялі гэты сцяг і выяву пагоні, якая таксама выкарыстоўвалася і калабарантамі ў час вайны. На гэтай падставе іх абвінавачваць, гэта, ведаеце, гэта палітыканства звычайнае. Таму што цяпер ужо мы не пра сімволіку спрачаемся, а мы спрачаемся пра сутнасць таго рэжыма, які быў не толькі у Германіі, але і ў нас. І тут ніхто не пераканае людзей, якія перажылі гэтую вайну, і наогул людзей сумленных, якія сумленна, непрадузята вывучаюць гісторыю этой вайны. Усе яе падзеі, усё, што тварылася, усё, што рабілася на нашай зямлі, на Беларусі, тут, у Мінску.